Беларусь зменіцца толькі тады, калі гэты помнік будзе вынесены з цэнтральнай плошчы Беларусі. Пачуў ад мяне першы віцэ-прэм'ер Андрэй Кабякоў, калі стаяў каля вакна і глядзеў на помнік Леніну на плошчы Незалежнасці, што ў Мінску. Гэты помнік узнік на плошчы 90 гадоў таму. У тыя часы Леніны пачалі актыўна з'яўляцца ў многіх гарадах Беларусі. З прыходам саветаў беларусы прайшлі праз масавае знішчэнне нацыянальнай культуры, гісторыі мовы, праз крывавыя рэпрэсіі і пераслед соцень тысяч беларусаў. І асаблівым выклікам з'яўляецца тое, што чыноўнікі ўжо незалежнай Беларусі гадамі праходзяць каля гэтага помніку. Прайшло шмат гадоў з таго моманту. З часам сімвал савецкай эпохі стаў сімвалам і эпохі лукашызму. Як і ў савецкія часы, сёння ў краіне тысячы палітзняволеных. Як і ў савецкія часы знішчаецца беларуская культура і мова. Усё па-ранейшаму. Толькі імёны выканаўцаў змяніліся. А сімвал застаўся ранейшым, усё той жа помнік Леніну на цэнтральнай плошчы краіны. І нават на хвалі ўзбуджэння грамадскай свядомасці беларусаў у 2020 годзе сведкам шматтысячных мітынгаў свабодных беларусаў у Мінску таксама быў усё той жа Ленін. Ён жа быў сведкам і мітынгаў 1990-х. Нядаўна беларускі гісторык Андрэй Мастыка сабраў інфармацыю пра больш чым 1000 помнікаў, шыльдаў і мемарыяльных знакаў у абласных цэнтрах Беларусі. І высветлілася, што ў кожным абласным цэнтры ёсць помнік Леніну, а ў Гомелі нават не адзін. Разам з тым, Францыска Скарыны у мемарыяльным ландшафце абласных цэнтраў няма, як і Якуба Коласа. А ў лістападзе ў Мінску побач з расійскай амбасадай адкрылі помнік яшчэ аднаму герою чужой нацыянальнай гісторыі Аляксандру Неўскаму, які не мае аніякага дачынення ні да Мінску, ні да Беларусі. Помнікі Леніну скарб Лукашэнкі. Калі падчас працы міністрам культуры мы рыхтавалі дні беларускага пісьменства ў Ганцавічах, Брэсцкай вобласці, было прынята рашэнне аб тым, каб перасунуць помнік Леніну трошкі ў бок з плошчы, цэнтральнай плошчы. Складана апісаць, колькі гэта каштавала высілку, але ўсё ж такі помнік удалося пасунуць, хоць і не прыбраць. І акурат такія помнікі Леніну паказваюць сутнасць Лукашэнкі. Яму не патрэбныя нацыянальныя героі. Яго не цікавіць беларускія дзеячы культуры і мастацтва. І, на жаль, варта канстатаваць, што пакуль мы не пазбавімся Ленінаў па ўсёй краіне, пакуль мы будзем звяртаць увагу на чужых герояў, а не на сваіх, беларускіх, мы наўрад ці можам думаць, што Беларусь стане свабоднай, дэмакратычнай і па-сапраўднаму незалежнай. Манументальнае мастацтва Беларусі – гэта важны элемент культурна-гістарычнай спадчыны краіны, якім беларусы сапраўды могуць ганарыцца. Хто бываў калісьці ў сталічным музеі народнага мастака Заіра Азгура? Думаю, што пагадзіцца са мной. І тут гаворка вядзецца не пра ўнёсак у спадчыну ленінізма, зноў жа такі, ці сталінізма, на які з-за спецыфікі савецкага часу быў вымушаны шмат у чым звяртаць увагу беларускія мастакі, таксама і Заір Азгур, але ўсё ж такі пра аспект творчага майстэрства, асаблівага адчування прасторы, тонкіх адносін да аб'ёму і дэталяў. І, безумоўна, пра вынік прац мастакоў. Выбітных дзеячоў манументальнага мастацтва на Беларусі нямала. Гэта Андрэй Бембель, і Сергей Селіханаў, і Анатоль Анікейчык, той жа Заір Азгур, вядомыя ў нашай краіне дзеячы і больш даўняга перыяду. Хелена Скірмунд, Язэп Драздовіч. Манументальнае мастацтва – асаблівая галіна нацыянальнай культуры гісторыі. Праз помнікі, праз манументы можна адукоўваць людзей. Калі чалавек ідзе па горадзе і бачыць помнік ці мемарыяльную шыльду, шмат хто спыніцца. Спыняцца, каб паглядзець, а каму яны прысвечаны. Хтосьці пазней можа зацікавіцца і асобай ці падзеі, якія былі адлюстраваныя ў творы манументальнага мастацтва. Менавіта таму манументальнаму мастацтву я вырашыў надаваць асобную ўвагу ў часы працы міністрам культуры. Адна з ідэй, якую намагаўся рэалізаваць, стварыць дзяржаўную праграму развіцця менавіта манументальнага мастацтва Беларусі. Канцэпцыя праграмы акцэнтавала неабходнасць дзяржаўнага заказу для таго, каб у розных месцах па ўсёй Беларусі з'явіліся помнікі беларускім класікам, гістарычным дзеячам, нацыянальным героям
беларускага народа, прадстаўнікам беларускай культуры. І гэта важная праца для развіцця нацыянальнай самасвядомасці беларусаў. У межах праграмы сярод іншага планавалася паставіць помнікі прадстаўнікам выбітнага беларускага роду радзівілаў у парку каля замка ў Нясвіжы. Роду, які спрычыніўся да грамадска-палітычнага, эканамічнага і культурнага развіцця беларускіх земляў, аднаго з найбольш славутых магнацкіх родаў Вялікага княства Літоўскага. Але не толькі пра радзівілаў. Кожны раён, кожны горад планавалася там усталяваць помнікі беларускім дзеячам. Праграма адкрыцця помнікаў на 5 гадоў была падрыхтавана Міністэрствам культуры. На зацвярджэнне яна была ўнесена Лукашэнку. Адкуль неўзабаве вярнулася з разгромнай рэзалюцыяй. Праграму не прыняць, а ініцыятараў пакараць. Гэта дэманстравала сутнасць палітыкі Лукашэнкі ў дачыненні да беларускай культуры. Памятаю, што тады мяне запрасіў на размову Сергей Сідорскі, у той час прэм'ер-міністр краіны, і развёў рукамі. Звольніць мяне тады не звольнілі, але ў выніку важную для беларускай спадчыны, культуры, гісторыі праграму не зацвердзілі. Быў яшчэ адзін праект, праца над якім скончылася прапановай адміністрацыі Лукашэнкі аб'явіць мне вымову. Гэта помнік Валенцію Ваньковічу пад назвай «Раніца мастака» на тэрыторыі гарадской сядзібы Ваньковіча ў Мінску. Все памятаюць, шмат хто з мінчукоў бываў там. Тады помнік беларускаму жывапісцу 19 стагоддзя я адкрыў без згоды Лукашэнкі. Праз некаторы час пасля гэтага ініцыятыву вырашыла праявіць сумна вядомая Ірына Дрыга, якая падрыхтавала дакладную запіску таму ж Лукашэнку. Пасля гэтага былі прынятыя адпаведныя змены ў пастанову Савета міністраў, згодна з якім міністра культуры і прадстаўнікоў мясцовых улад фактычна пазбавілі права самастойна прымаць рашэнне аб адкрыцці помнікаў. Увогуле, культура была фактычна барацьбой з палітыкай рэжыма ўнутры сістэмы. У гэтым кантэксце прыкладам можа быць яшчэ адзін аб'ект манументальнага мастацтва – будынак следчага камітэта Беларусі ў Мінску. Так, следчага камітэту на вуліцы Фрунзе. Сёння гэты будынак выкарыстоўваецца адным з карных органаў рэжыму Лукашэнкі, які сярод іншых тыражуе крымінальныя справы супраць апанентаў рэжыму, у тым ліку і адносінах да дзеячоў культуры. Аднак калісьці там планавалася адкрыць нацыянальны гістарычны музей Беларусі. Будынак і па месцы знаходжання, і па сваёй структуры пасаваў быць для музея, пагадзіцеся. Але Лукашэнку прыйшла ў галаву ідэя, каб стварыць там следчы камітэт. Раней следчыя знаходзіліся ў структуры Міністэрства ўнутраных спраў, камітэта дзяржкантролю, дзяржбяспекі і органаў пракуратуры, але дыктатару захацелася мець асобную адзінку і, адпаведна, быў патрэбны асобны будынак, дзе яе размясціць. На жаль, вока дыктатара трапіла акурат на будынак былой беларускай вайсковай акругі на вуліцы Фрунзе, дзе ўжо адбывалася рэканструкцыя і ўсё было гатова пад музей на 60%. Лукашенко прыняў рашэнне і аддаў будынак следчым. Некалькі спробаў з майго боку пераканаць дыктатара адмовіцца ад гэтай ідэі не прынеслі плёну. Памятаю, што нават прыязджаў дзяржсакратар Савбеза генерал Мальцаў і абяцаў мне, што пераканае Лукашэнку. Але і яму гэта не ўдалося. У мяне нават была спрэчка з самім Лукашэнкам на гэты конт. Лукашенко тады заявіў, што музей не прыносіць прыбытку і карысці для краіны. А я наўпрост у вошы дыктатару адказаў пытаннем: а следчы камітэт прыбытак прынясе? Казаць такое дыктатару было небяспечна. Не ведаю, што мной тады рушыла, але такія словы я сапраўды сказаў на адной з нарадаў. Узгадваю, як у часы працы міністрам культуры дамагаўся, каб у Глыбокім з'явілася цэлая галерэя твораў манументальнага мастацтва. Тады у гэтым горадзе, у Віцебскай вобласці, планавалася правядзенне таксама дзён беларускага пісьменства. Падчас аргкамітэта, які праходзіў у Савеце міністраў, адбылася размова з намеснікам старшыні Віцебскага аблвыканкама, які сказаў, што ў нас няма грошай, каб ставіць помнікі. Тады з майго боку ён атрымаў адказ: у вас на гэта грошай няма, а ў Міністэрства культуры ёсць. І сродкі на гэты праект мною былі выдаткаваны з бюджэта міністэрства. Помнікі стаяць да гэтай пары ў Глыбокім і, спадзяюся, будуць стаяць вечна.
Ну, няўжо пасля гэтага майго матэрыяла хтосьці вырашыць іх знесці. Што гэта былі за манументы? Сярод іх бюсты мастака і скульптара Язэпа Драздовіча, тэатральная дзеяча і заснавальніка першага беларускага прафесійнага тэатра Ігната Буйніцкага, грамадскага і палітычнага дзеяча, прэм'ера Беларускай Народнай Рэспублікі Вацлава Ластоўскага, Юзефа Корсака, дзяржаўнага дзеяча Вялікага княства Літоўскага і Эліязера Бэна Яхуда, стваральніка сучаснага іврыту. Шмат важных праектаў па адкрыцці помнікаў нашым славутым дзеячам удалося рэалізаваць у той час. Падчас працы міністрам найбольш важнымі для мяне былі помнік Уладзіміру Караткевічу ў Кіеве, дошка Францішку Багушевічу і аднаўленне дошкі ў гонар Яна Купалы ў Вільні, помнік у гонар Станіслава Манюшкі ў Чэрвені. Калі мяне ўжо знялі з пасады міністра культуры, я прыйшоў на сустрэчу з прэм'ер-міністрам Мясніковічам, ужо як міністр культуры, які скончыў свае паўнамоцтвы, меў да яго некалькі просьбаў. Сярод іншага гаворка вялася пра рэалізацыю праекта па стварэнні помніка першаму вялікаму князю літоўскаму Міндаўгу у колішняй сталіцы Вялікага княства Навагрудку. Нават ініцыяваў збор сродкаў для стварэння скульптуры, і Мясніковіч тады паабяцаў паспрыяць. Аднак помнік Міндаўгу так і не з'явіўся. Да пытання помнікаў у дыктатара была свая пазіцыя. Ён казаў мне, ставіць помнікі гэта значыцца ствараць у перспектыве пагрозы, што прыйдзе хто-небудзь іншы да ўлады і будзе іх зносіць. Таму ставіць помнікі нам не трэба. Марнаваць грошы не трэба, на увекавечванне славутых беларусаў таксама не трэба. Ён не разумеў сутнасці нацыянальнай культуры і сувязі яе з гісторыяй, важнасці гэтых сфер для будавання дзяржавы. І, напэўна, ніколі так і не зможа зразумець гэтага, бо ён не беларус. Ён той чалавек, які з'явіўся на нашай зямлі невядома адкуль, невядома па што, але які нішчыць нашу культуру. На жаль, як у эпоху панавання савецкай улады, так і ў перыяд лукашызму беларускай культуры, гісторыі, рэлігіі, мастацтву і мове была нанесена непапраўная шкода. Рэжым вітае помнікі тым, хто знішчаў беларусаў і беларускую культуру, а тых, хто спрычыніўся да яе развіцця, намагаецца забыць. Варта ўзгадаць дзеяча беларускага нацыянальнага руху Рамана Скірмунта, таксама прэм'ер-міністра Беларускай Народнай Рэспублікі. Род Скірмунтаў на беларускім Палесе зрабіў шмат важнага. У невялікай палескай вёсцы Парэчча быў адкрыты магутны цукровы завод. Працаваў бровар, суконная фабрыка, закладзены вялікі парк, а ў суседняй вёсцы Моладава Скірмунты пабудавалі прыгожы палац, які наведвалі вядомыя дзеячы культуры. Пасля прыходу саветаў у 1939 годзе Раман Скірмунт, да якога з асаблівай павагай ставіліся мясцовыя жыхары, быў забіты па загадзе рэвалюцыйнага камітэта. За дзесяткі гадоў панавання савецкай улады багатыя уладанні Скірмунтаў так і не былі адноўленыя. Родавыя могілкі славутаму роду сёння напаўразбураныя, а помніка славутаму дзеячу беларускай гісторыі дагэтуль няма ў краіне. Затое ёсць помнікі замежнікам, якія да Беларусі не маюць аніякага дачынення. Але аднаўленне гістарычнай памяці гэта пытанне часу. Незалежнасць краіны гэта асаблівы здабытак, які неабходна абараняць. У гэтым пытанні асаблівую ролю мае нацыянальная культура. Упэўнены, што ў будучай новай Беларусі будзе ушанавана памяць тых, хто спрычыніўся да нашай нацыянальнай спадчыны. Гэта будзе адна з важных для нас задач. Унёсак у развіццё культуры робіць не міністр культуры. Не ён пакідае гэты след. Унёсак робяць беларусы. Адзін з абавязкаў любога, кожнага міністра культуры дбаць, каб нацыянальная спадчына захавалася, каб беларусы ганарыліся сваім і каб памяць аб выбітных беларусах перайшла у наступнае пакаленне. Беларуская культура багатая, выбітная, асаблівая. І прыйдзе час, калі на беларускіх вуліцах будуць стаяць помнікі беларусам, а не чужынцам. Гэты час абавязкова прыйдзе. Жыве Беларусь!